Дарагія маладыя сябры, улюбленыя сыны і дочкі касцёла Беларусі. У гэты святочны дзень, калі касцёл ва ўсім свеце праслаўляе Хрыста як валадара сусвету, я звяртаюся да вас, да сэрца беларускай моладзі, з асаблівай радасцю і надзеяй. Гэты год адзначае 40-ы юбілей сусветных дзён моладзі. І мы разважаем над словамі Езуса, але і вы сведчыце, бо вы ад пачатку са мною. Гэтыя словы становяцца для нас не толькі духоўным дэвізам, але і даручэннем Хрыста, які давярае вам, маладому касцёлу, вялікую місію – быць яго сведкамі ў сучасным свеце. Ты ад пачатку са мною, і ў гэтым твая годнасць. Святы Айцец Леў XIV, звяртаючыся ў гэтым годзе да моладзі, нагадвае, што першасная ісціна нашай веры – гэта не тое, што мы робім для Бога, але тое, што Бог робіць для нас, калі кліча «заставайся са мною». Быць з Хрыстом значыць дазволіць Яму глядзець у глыбіню вашага сэрца і прыняць Яго прысутнасць у вашых ранах, пытаннях і сумненнях, адкрыцца на Яго любоў, якая не асуджае, але падымае, умацоўвае і вучыць вернасці. Ніхто не здольны забраць у вас годнасці, якую дае Хрыстус. Ні страх, ні слабасць, ні памылкі. Ён кажа: «Ты мой, я з табою». І ў гэтым пачынаецца шлях сапраўднага жыцця. Вы таксама сведчыце. Гэта не абяцанне, а даручэнне. Хрыстус не баіцца даверыць сваю справу маладым. Ён робіць гэта ўжо 2000 гадоў, і вашае пакаленне не выключэнне. Сведчыць – гэта не толькі гаварыць пра Бога, але жыць праўдай, калі свет часта прапануе фальш. Выбіраць дабро, нават калі яно патрабуе ахвяры. Заставацца людзьмі павагі, калі іншае выбіраюць агрэсію. Праяўляць міласэрнасць, калі сэрца хоча закрыцца. Быць сумленнымі, калі іншыя лёгка згаджаюцца на кампрамісы сумлення. Сведчанне пачынаецца там, дзе вашае жыццё становіцца прамяністым люстэркам Хрыста. Моладзь – гэта асяроддзе, у якім Бог піша сваю гісторыю. Дарагія юнакі і дзяўчаты, вы не толькі частка касцёла, вы яго жывое сэрца. Менавіта ў вас Бог абуджае новыя задумы, новыя шляхі, новыя спосабы служэння. Можа, хтосьці з вас сёння перажывае цяжкасці, адчувае пустэчу, невызначанасць або самотнасць. Памятайце, у гісторыі многіх святых і благаслаўлёных час цемры становіцца часам сустрэчы з Богам, які запальваў іх новую дарогу. Свету патрэбна ваша свежасць, чысціня сэрца, шчырасць пошуку, здольнасць марыць, вера, якая не баіцца рызыкаваць дзеля Евангелля, сведчанне ў свеце, якому патрабуецца надзея. Мы жывём у час хуткіх змен, напружанняў, культурных выклікаў і духоўных сумненняў. Свет часта прапануе простыя, але пустыя адказы. Аднак менавіта ў гэтым свеце Бог ставіць вас як знак надзеі. Вы можаце быць такой надзеяй, калі падтрымліваеце сябра, які падае духам, калі адмаўляецеся злосці і нянавісці, калі выбіраеце прабачэнне, калі з павагай ставіцеся да жыцця, калі не саромеецеся малітвы і веры, калі не адмаўляецеся ад сваіх хрысціянскіх каштоўнасцяў. Свету патрэбна ваша адвага і ваша святло. Дарагая моладзь Беларусі, сучаснасць і асабліва будучыня нашай зямлі у вашых сэрцах, у вашай веры, вашай чысціні, вашай здольнасці выбіраць дабро. Касцёл у Беларусі бачыць у вас вялікі дар і вялікі патэнцыял. Вы пакаленне здольнае злучыць традыцыі нашай гісторыі з новым дыханнем Духа Святога. Не бойцеся адкрывацца на Евангелле, быць актыўнымі ў парафіях, шукаць сваё пакліканне, служыць і дзяліцца верай.
Христус кліча вас сёння, цяпер, не калісьці. Няхай Найсвяцейшая Панна Марыя, якая заўсёды была блізкай да маладых сэрцаў, вядзе вас да свайго Сына. Яна маці чысціні, маці надзеі, маці дарогі. У яе руках вашы страхі могуць стаць даверам, а вашыя мары Божай справай. Даручаю вас усіх яе матчынаму заступніцтву. Дарагія мае маладыя сябры, але і вы сведчыце, бо вы ад пачатку са мною. Няхай гэтыя словы стануць вашым штодзённым натхненнем. Няхай яны вядуць вас да смеласці быць Божымі, быць сапраўднымі, быць людзьмі святла. Няхай Христус, валадар сусвету, апякуецца і валадарыць у кожным з вас, умацоўвае ў веры, накіроўвае вашыя крокі і напаўняе вашыя сэрцы сваёй радаснай і вызваляючай любоўю. З пастырскай любоўю і з благаслаўленнем ваш біскуп Владзімір. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Да сустрэчы на дарогах веры.